Калюм! Купер супраць кота. Я ў парадку кацяра. Хадзі сюды, Куб. У падвале завал. Пора пазбавіцца ад гэтых коробак са старымі газетамі. Татусік, у мяне тосты прыгарэлі. Я пачышчу іх ад прыгарак, цукерка. Куб, вынесі, калі ласка. Гэтыя газеты кепска ўплываюць на маю спіну. Рыбныя крэкеры? Я знайшоў яго схованку. Гэй, кот! Дапамагчы сабраць твае крэкеры. Добра. На апошні. Мой доклад по гісторыі! Не! Тата, адгадай, што сёння ў школе зрабіў Куб. Мілі паклёпнічаць непрыгожа. Ён атрымаў кол за даклад па гісторыі. Калі гэта не датычыцца твайго брата, яго адзнак. Я не вінаваты! Кот разадраў мой даклад! Я склеіў, але кавалкі перамяшаліся. У 1400 нейкім каралева Ізабела адкрыла, што Калумб есць індычку ў дзень падзякі на сваім караблі з пандай і Санта-Клаусам. Па-мойму, тут нешта не так. Чаму ўсё кепска адбываецца са мной? Чаму са мной здарыўся гэты кот? Негатыўныя думкі да добра не давядуць. Будзь больш упэўнены, Куб. Добра. Упэўнены, нічога добрага не будзе. Здаецца, я знайшоў, што табе дапаможа. Старыя матывацыйныя касеты. Касеты? Я чуў пра іх, але ніколі не бачыў. Я ў парадку, дапамога патрэбна іншым. Ідэальна сказана. Не дапаможаш. Просто кладзіцеся спаць, а нашы прамовы зменяць ваша жыццё. Ну, я нічога не губляю. Усё добра. Праблемы мяне не турбуюць. Я не паддамся негатыўным думкам. Няма такой бяды, якой я не дам рады. Не адчуваю ніякай розніцы. Але ўсё добра, і праблемы мяне не турбуюць. Добрый дзень, кот. Татусік, Куб забраў лепшыя шматкі. Усё добра, я не паддамся негатыўным думкам. Бяры гэтыя шматкі, Мілі. А я хачу пакаштаваць новыя з мядовым смакам. Малайчына, Куб. Не, я таксама хачу мядовыя. Бёртон-бургер, перастань свістаць! Добрый дзень, спадарня Мансон. Вам так пасуе гэты цудоўны колер твару. О, дзякуй, хлопча. Няма такой бяды, якой я не дам рады. А ты ў добрым настроі для чалавека, які атрымаў кол. Калі думаеш пазітыўна, то разумееш, што ты і я, і ўсе вольныя быць і такімі, і сякімі, якімі хочам. Глядзі, гэты ботан забыў надзець футболку. Ха, я зараз сонечных зайчыкаў на яго запушчу. Усё добра, я не паддамся сваім комплексам. У цябе з сабой каляровыя маркеры? 10 чароўных колераў.
Буцвільські біглі, наперед! Да перемоги! Так, наперед біглі! Є! Буцвільські біглі, гав-гав-гав! Наперед, гав-гав-гав! Наперед! Тата, тата! Гэта быў найлепшы дзень! Твае матывацыйныя касеты працуюць! Цудоўна, Куб! Цяпер нішто мяне не спыніць! Праблемы мяне не турбуюць. Я не паддамся негатыўным думкам. Праблемы турбуюць мяне. Праблемы турбуюць мяне. Я паддамся негатыўным думкам. Няма такой бяды, якой я дам рады. Яшчэ адзін выдатны... О! Падлога так далёка. Усё нядобра. Праблемы турбуюць мяне. Добрый дзень, Куб. Я купіў табе новы пачак шматкоў. А калі я падаўлюся? Або з'явіцца алергія на малако. Усё кепска. Гэта катастрофа. Глядзіце, і малако пролілося. Ну і плакса. Вон ён, Лорн. Куб, буцвільські біглі да перамоги. Буцвільські біглі. Тут цёмна. Катастрофа. Катастрофа. Праблемы мяне турбуюць. Стихните! Я гляджу шоу старых и беззубых! Я паддамся негатыўным думкам. Куб, Куб, што не так? Усё! Я буду корміць кота столькі, колькі ён захоча. Што кот хоча, тое кот і атрымае. Тое і атрымае. Няма такой бяды, якой я дам рады. Яшчэ рэчаў. Праблемы мяне турбуюць. Я паддамся негатыўным думкам. Бяда, бяда, бяда. Не дам рады. Дык гэта кот са мной гуляўся. Я буду корміць кота. Буду корміць кота. Трэба накорміць кота. Накорміць кота. Тата? Корміць кота. Корміць кота. Што кот хоча, тое і атрымае. Кот! Я паддамся страхам. Я мушу ратаваць тату. Але праблемы турбуюць мяне. Адзіны спосаб перамагчы кота стаць такім жа самым злом. Але гэта не добра. Я добры хлопчык. Але каб стаць добрым, трэба стаць злым. Дзеля таты. Со мной ніхто не звязваецца. Я твой найгоршы кашмар. У цябе што, нейкія праблемы? Со мной ніхто не звязваецца. Куб, калі гэта ты прамяняў жуйку на чупа-чупс? Калі паразумнеў, сябрук. Адзіны спосаб перамагчы страшнага кота стаць яшчэ страшнейшым. А гэта не скураная куртка твайго таты? Вось гэта я называю шпацыр з сабачкамі. А ну-ка, ганіце кішэнныя. Я кому сказала не наближаться до... Зяпу забі, бабуля, а то твои гномы отправятся ў падарожжа у адзін канец. Куб, ты змяніўся. І што ты мне зробіш, Деніза? Гэта адстой, Куб. Ого, тата, спадар кот так узрадуецца гэтым смачнюгам. Што кот хоча, тое і атрымае. Слухай сюды, лысый. Усе гэтыя коробкі цяпер мае, ясна?
Бачили Купа? Куп, треба поговорити. Нельга бути злим. Ти пам'ятаєш мене? Я Деніс. Гей, навошта йому котиний корм? Треба корміть кота. Почекай, тата. Давай, Куп. Успомни, кольки ми гуляли разом. Тепер не будем. Я тут головний. Куп, гэта не ты. О, не. Я ведаю, що ти усе ще добрий. Ти добрий. Ніхто со мною не зв'язується. Ти добрий. У тебе що, ніякі проблеми? Ти добрий. Я разрываюся! Не! Што? Што мы тут робім? Гэта было не смешна, Куп. Гэта ўсё касета, тата! Яна зрабіла мяне злым, но прынамсі ты не вінаваціш кота. Гэта прагрэс. Я табой ганаруся, сыне. Але я ўсё яшчэ твой кашмар. Но у кожным разе я цяпер думаю больш пазітыўна. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, Сям'е Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хілукам, Вячаславічу, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!